вітанне, гэта верміферма фаланстера, нулевыя адкіды, чарвячкі дапамагаюць з'едаць усе арганічныя парэшткі з верасня 2018 года. Мы зараз будзем ускрываць калонію, якая 3 тыдні была у цішыні, паглядзім, што там з чарвячкамі. Тут з аднаго боку яны закармліваліся актыўна, з другога боку мы нічога не рабілі. Тут расла цыбуля, ураджай якой мы здымалі ў мінулым выпуску, і вы маглі гэта... Блин, насамрэч, ці маглі гэта вы ўбачыць? Да, вы маглі гэта ўбачыць. Ось, і зараз паглядзім, як яны жывуць. Ці стала іх больш, ну, ось ёсць нейкія мушкі, трохі цвілі, нешта тут узыходзіць, грыбкі, ну, карацей, все такое стандартнае. Ось, зараз мы лезем наши... наши запасы. Ну, у нас насамрэч так асабліва запасу няма, будзем хардкором. Ось будзем такой штукай. Шукаю, треба все-таки знайти віделец. Віделец, да? Ну, пакуль вы шукаеце віделец, я буду робіць вялікія... Вау. Карацей, можна сказаць, што яны сталі вялікія, тлустыя, іх даволі шмат. Вось такое. Ну, яны актыўныя. Мне падаецца, што тут ёсць кукалкі, вось бачыш, ну, вось не кукалкі, а гэтыя, такія вось жоўтыя, это коканы называюцца. Гэта значыць, што яны тут, у прынцыпе, гатовы нават размнажацца. Вось. Вольга, я думаю... О, ты знайшла нешта круто, выдатна. Ось, глядзі, тут ёсць коканы. Адсутнасць наша дапамагла ім развівацца, мне здаецца. Да. Мы іх не мучылі. Вось бачыш, это кокон. Вось гэта кокон, бачыш? Вось гэта кокон таксама. 3 кокона. Тут як мінімум, это такой грубая, хардкорная штука. 4 кокона, бачыш? 5 коконаў. Мне іх шмат. Карацей, яны пачынаюць... Яны адчувалі сябе добра. Да. Это маладзечанскія ці... Гэта помесь маладзечанскіх з беларускім арата. З беларускім арата. Не, фаланстраўскія яны асобна там, дзе вось гэты вялікі град. Зараз мы з аднаго боку расчысцім і закормім іх свежым кампостам. Я зноў роблю такое хардкорнае. Ой, іх тут хорошо, да? Мне здаецца, гэта ўжо пачынае быць небяспечна. Ты думаешь, такая колькасць небяспечна? Не, я боюся, што масцірок для іх небяспечны. Ну што мы тут бачым? Нармалёва, во, паглядзі. О, що цудоўна. Ну так. Ну, карацей, у іх тут нейкія свае працэсы, мы так трошки зацэньваем агульную сітуацыю. Важна, што з некаторага боку іх шмат, вось з таго боку іх было шмат, тут іх меней. Значыць, што тут нейкая у іх, можа быць, не самая... ну, не самае добрае, да? Вось таго было шмат, калі закоп такой быў, бачыце, з гэтага няма. Зараз мы праверым вось з таго боку, дзе мы рабілі закормку іх, да? Хапае. Хоць бы мы іх не падушылі. Ну, адзін больш, другі менш. Вось. Ну, вось так жывуць чарвячкі, смешаныя чарвячкі з маладзечнай і з беларускай араты. Гэта наша калонія нумар, зараз я скажу, гэта калонія нумар 4. Вось тут усё адбываецца як, ну, нават не планавана хорошо. І сюды мы пасадзім трошки расады. Чаго расады? Я не ведаю, можа, мы возьмем гэтага грунту дзеля базіліка. Да, ось мы посадим сюда базилик. Ось, як мы будем садить базилик, глядите в наступных выпусках, лайкайте, подписывайтесь на канал Верміферма Фаланстер. Пакуль.